Вітаю, шановне спадарства! У карантиннай студыі аб'ектыву Ярослаў Стешык. Распачынаем агляд галоўных навінаў дня. Гарыць чарнобыльскі лес. Тлеюць пянькі, рэшткі дрэваў і аднаго тарфянішча, якое гэтак жа працягвае тлець каля Чарнобылю. Ва ўкраіне хваля пажараў. Коронавірус. Кітай кажа, што няма памерлых. Расце рызыка імпартавання хваробы ды новага скачка эпідэміі. А Міністэрства аховы здароўя зноў падае рэбус аб колькасці інфікаваных. Вялікдзень падчас пандэміі. Мітрапаліты заклікаюць не рызыкаваць здароўем. Готовить пасхальные яйца, куличи и их светить. Белсат рыхтуе жывую трансляцыю праваслаўнага набажэнства. Больш за 156 тысячаў памерлых і амаль 2 мільёны 300 тысячаў інфікаваных па ўсім свеце. Колькасць хворых на COVID-19 расце амаль паўсюль, але ў Беларусі, наадварот, змяншаецца, хаця піку захворванняў мы яшчэ не перажылі. Прынамсі, супярэчлівая карціна вынікае са статыстыкі айчыннага Мінздароўя. Пра сітуацыю з каронавірусам у Беларусі і за мяжою Юлія Лабанова. Яшчэ 3 смерці. Міністэрства аховы здароўя кажа пра 45 ахвяраў COVID-19 у нашай краіне. Дакладны лік хворых пры гэтым невядомы. Яшчэ учора выпадкаў інфікавання афіцыйна было больш за 4700. Сёння адрапартавалі пра амаль 3800 тых, хто лечыцца або чакае дыягназу ў шпіталі. Пік жа эпідэміі, паводле міністэрства, чакаецца ў канцы красавіка, пачатку траўня. У сувязі з гэтым галоўны універсітэт краіны разглядае магчымасць правесці сесію онлайн. Ёсць схемы, якія дазваляюць правесці гэтую атэстацыю якасна на належным узроўні. Таму, калі ўзнікне неабходнасць выкарыстаць такі варыянт, усё гэта, вядома, будзе даведзенае да студэнтаў і выкладчыкаў. Пік інфікавання цяпер перажываюць Злучаныя Штаты, дзе больш за 700 тысячаў хворых, ды Іспанія. Зусім нядаўна Мадрыд святкаваў закрыццё адной з імправізаваных больніцаў для лячэння хворых на каранавірусную інфекцыю. Аднак сёння адзін з павільёнаў шпіталю адчынілі зноў. Лік хворых раптоўна вырас на 565 чалавек. У нас тут было больш за 1000 пацыентаў. Самае складанае, калі пацыенту робіцца горай, і табе трэба бегчы і вызначыць, якое рашэнне прыняць, каб развязаць праблему. У Кітаі ж кажуць пра пазітыўную дынаміку. За мінулы тыдзень там не зафіксавалі ніводнай смерці ад каранавіруса. Новых выпадкаў хваробы 27, 17 з іх у людзей, якія прыехалі з-за мяжы. Для замежнікаў на час эпідэміі Кітай увёў абавязковыя правілы – афармляць рэгістрацыю ды выконваць патрабаванні ідэнтыфікацыйнай інспекцыі. Па ўсім свеце больш за 2 мільёны пацверджаных хворых на COVID-19. Расце рызыка імпартавання хваробы ды новага скачка эпідэміі. Таму нам трэба надалей прытрымлівацца захадаў для ранняга выяўлення, ізаляцыі, своечасовага ды эфектыўнага лячэння каронавіруса. У Расіі новы рэкорд. За дзень колькасць інфікаваных вырасла амаль на 4800 чалавек. Больш за палову выявілі ў Маскве. Таму дзеянні сістэмы лічбавых пропускаў у расійскай сталіцы працягнулі да 1 траўня. Да гэтага ж тэрміну на паўзе застанецца вытворчасць прадпрыемстваў ды дзейнасць кампаніяў. Юлія Лабанова, Белсат. Пажары ў Жытомірскай вобласці Украіны набліжаюцца да мяжы Беларусі. Гарыць і чарнобыльская зона. Добрая навіна ў тым, што спакойнае надвор'е, вецер не раздзімае полымя. Дрэнная, няма дажджу. Сітуацыя ў нашых паўднёвых суседзяў пагаршаецца нават ва ўкраінскай сталіцы. Узровень забруджання паветра ў 7 разоў вышэйшы за норму, хоць там дым не радыеактыўны. Кіеўскія ўлады супакойваюць. Забруджанне паветра ва ўкраінскай сталіцы звязанае са зменамі клімату, а не пажарам ля Чарнобыльскай АЭС. Правда, для жыхароў гэта мала што мяняе. Мы видим только большое количество мелкодисперсной пыли. Опасность в том, что мы не знаем, из чего она состоит. Датчики все так же горят цветом, который говорит о том, что загрязнение воздуха достаточно высокое. И в любом случае это вредно. Дым ад лясных пажараў у чарнобыльскай зоне даляцеў і да нашай краіны, а таксама да Румыніі ды Балгарыі. Як паведамляў наперададні французскі інстытут радыяцыйнай небяспекі, канцэнтрацыя радыеактыўнага цэзію-137 у паветры павышаная, але далёка ад небяспечнай.
Асноўныя намаганні Міністэрства надзвычайных сітуацыяў на тэрыторыі зоны адчужэння накіраваныя на лакалізацыю 4 участкаў, дзе тлеюць пянькі, рэшткі дрэваў і аднаго тарфянішча, якое гэтак жа працягвае тлець каля Чарнобылю. Метэаролог Вазіра Мартазінава запэўнівае, беларускія лясы ў бяспецы. Вецер дзьме ў іншы бок. А вось Кіеву ў бліжэйшы час будзе не салодка. Прагноз не абяцае гэтак неабходнага цяпер дажджом. Если пошел бы дождь сейчас, да, то атмосфера мгновенно очищается. Почему? Потому что те взвеси, которые в воздухе находятся, и капли воды, значит, эти взвеси, как ядра конденсации, на них капли воды, они все опадают и идут вниз. То есть на поверхность, возвращаются на поверхность Земли. Толькі ў Кіеве, ды в обласці зафіксавалі амаль 40 пажараў. Гарыць сухая трава, 10 тлее лясны апад. Паветра робіцца небяспечным для здароўя. Воздух, конечно, отвратительный, особенно по утрам. У нас хороший вид с окна открывается, и все в дымке такой стоит. Просто ужасно. Окна вообще не открываем. Вот. Ну, единственное, вот эти вот маски неплохо спасают. Нам практически, вот сейчас мы идем, практически не воняет гарью. Тяжело дышать, все-таки хочется выйти на воздух, погулять где-то. Из-за этого приходится буквально вот с маской, перебежками ходить в магазин. И тяжело, конечно. Гарь чувствуется, как будто что-то горит. Ну, вот газ, вот я бы сказала, или, не знаю, дерево, костер. Такое паветра перадусім небяспечнае для аллергиков. У них могут быть обострения таких заболеваний, как аллергический ринит, аллергический конъюнктивит, особенно раздражение слизистых. Для людей с хроническими заболеваниями легких у них тоже могут возникать обострения, может быть ухудшение состояния. Сталічныя ўлады ізноў просяць кіяўляну не выходзіць на вуліцы, а цяпер яшчэ і не адчыняць вокнаў. Всеволод Шлыкаў, Олег Рашатняк, Белсад. У Берасці міліцыя затрымала 3 мясцовых актывістаў, якія змагаюцца супраць запуску акумулятарнага заводу iPower. Дмітрий Бекалюк, Александр Кабанаў і Зміцер Андрасюк удзельнічалі ў традыцыйнай мірнай акцыі пратэсту ў мінулую нядзелю і планавалі выйсці ў цэнтр Берасця і заўтра. Міліцыянты адсочвалі іх па-за горадам у вёсках. За што затрымалі, пакуль невядома. Это усиление репрессий направлено на то, чтобы запугать активистов, чтобы они в этот раз не вышли или в следующий раз не вышли на площадь, не ходили по улицам, не декларировали «нет заводу АКБ». Нет заводу АКБ! Завод свінцова-кіслотных акумулятараў ля мяжы Берасця запланавалі, пабудавалі ды запусцілі ў тэставым рэжыме са шматлікімі парушэннямі, зафіксаванымі адмыслоўцамі. Берасцейцы яшчэ да пачатку будоўлі сабралі дзясяткі тысяч подпісаў супраць заводу, але ўлады, у тым ліку адміністрацыя Лукашэнкі, пажаданні людзей праігнаравалі. Больш за 2 гады мясцовыя жыхары кожную нядзелю выходзяць на галоўную плошчу з мірным пратэстам, нягледзячы на арышты, штрафы і нават крымінальныя справы аб абароце боепрыпасаў. На мінулым тыдні дзяржаўная экалагічная экспертыза ухваліла запуск заводу. Падчас пандэміі каронавіруса цяжка ўсім, у тым ліку людзям мастацтва. Карантинныя абмежаванні зрабілі немагчымымі спектаклі. Цяпер тэатральныя сцэны пустыя, акторы і рэжысёры асвойваюць новыя фарматы працы, але гледачы без пастановак не застануцца. Найлепшыя спектаклі свету сёння можна паглядзець онлайн, у тым ліку з беларускіх архіваў. Падрабязней Александра Дорская. Пакуль жывыя спектаклі саступаюць інтэрнэт-трансляцыям, акторы стараюцца не губляць сувязь з гледачом і шукаюць свае онлайн-фарматы. Дэкламуюць вершы або чытаюць казкі для дзяцей. Вось тут у дэкарацыях Менскага водаканалу актор свабоднага тэатру Алексей Сапрыкін акурат записывае самую актуальную цяпер казку «Мой дадыр». Ах ты гадкий, ах ты грязный, неумытый поросенок. Ты чернее трубочиста, полюбуйся на себя. Штовечар на Ютьюбе новая казка ад актораў і выкладчыкаў свабоднага тэатру. Гэта калектыў падтрымлівае бацькоў, якім няпроста ў самаізаляцыі з маленькімі дзецьмі. Да акцыі далучыўся нават брытанскі комік Стывен Фрай. А калі дзеці заснулі, дарослыя могуць паглядзець найлепшыя пастаноўкі свабоднага тэатру за ўсе 15 гадоў яго існавання. Трансляцыі ідуць штосуботу і нядзелю о 19 гадзіне, але запіс дасяжны цягам сотняў. У бліжэйшыя 3 месяцы пакажуць 24 пастаноўкі, і гэта яшчэ не ўсе планы тэатра. У траўні выйдзе спектакль «Школа для дурняў» паводле культавага твору пісьменніка Саши Соколова у новым карантинном формате. Это спектакль, который изначально создается под формат онлайн.
Это значит, что актеры находятся каждый на своем удаленном каком-то посту, с которого он играет свою роль. И актеры присутствуют каждый в своем экране. Тэатр мусіць адгукацца на тое, што адбываецца, таму акторы-горкаўцы ў сумныя для мастацтва часы запрашаюць на пір падчас чумы. П'есу Пушкіна ўсяго за некалькі тыдняў паставіў мастацкі кіраўнік Сергей Кавальчык. Прэм'ера ўжо заўтра о 12 гадзіне на YouTube-канале драматычнага тэатра імя Горкага. Архіўныя запісы выкладаюць шмат якія калектывы. Тэатр юнага гледача ўвесь красавік паказвае пастаноўкі, якіх даўно няма ў афішы. Напрыклад, любімую гледачамі Паліяну, якую давялося зняць з рэпертуару праз тое, што акторы-дзеці выраслі. А РТБД ў Вялікдзень транслюе адвечную песню Янкі Купалы. Купалаўскі тэатр разам з відэасервісам «Вока» вёў трансляцыі спектакляў і раней, а таму першы адаптаваўся да новых умоваў. Гэтак знакамітую «Паўлінку» нядаўна паглядзелі больш як 20 000 гледачоў па ўсім свеце. У бліжэйшы час тэатр абяцае вярнуцца онлайн з новымі спектаклямі. Цяпер ідуць удакладненні наконт аўтарскіх правоў. Што праўда, праз небяспеку для актораў гэта будуць ужо не жывыя трансляцыі, а архіўныя запісы. Тым часам рашэння аб закрыцці тэатраў няма. Згодна з лістом Міністэрства культуры спектаклі адмянілі да 30 красавіка, але квіткі на травеньскія паказы па-ранейшаму ў продажы. Адзіны калектыў, які датэрмінова завяршыў сезон і сышоў у адпачынак да канца траўня – Магілёўскі драматычны тэатр. Было прынята рашэнне перанесці наш адпачынак традыцыйны, на які вся трупа сыходзіць у жніўні, мы проста перанеслі яго на травень. Ну і такім чынам гэта рашэнне падтрымала большая частка трупы, все з паразуменнем паставіліся. У нас такія планы, што все-таки ў чэрвені мы выйдзем і сыграем 7 спектакляў. А пакуль калектыў заклікае тэатралаў берагчы сябе і заставацца дома разам з любімымі спектаклямі, якія абяцае трансляваць кожныя 2-3 дні. Александра Дорская, Белсад. Сёння у хрысціянаў, якія прытрымліваюцца юліянскага календара, Вялікая субота, дзень перад уваскрэсеннем Хрыста. Звычайна ў Вялікую суботу вернікі ідуць у царкву, каб асвяціць стравы ды спавядацца. Сёлета мітрапаліт Павел, які ўзначальвае беларускі экзархат расейскай праваслаўнай царквы, заклікаў вернікаў застацца ўдома, каб паберагчы сябе і блізкіх. Але службаў у святынях не адмяняюць, а мітрапаліта ігнаруюць некаторыя прыхаджане. Як адсвяткаваць Вялікдзень без рызыкі для жыцця? Рэпартаж Ксеніі Тарасевіч. Свята вялікай дня ў масавай культуры – гэта і кулічы, і фарбаваныя яйкі, і велікодныя трусікі. Гэтакі для маладой пары Пятра і Аліны царква толькі адзін з традыцыйных элементаў. С одной стороны, религиозная традиция, которую я понимаю и, в общем-то, в каком-то смысле, наверное, разделяю убеждения людей, да, то есть, с одной стороны, это поддерживание семьи в ее убеждениях, да, а с другой стороны, это просто, я отношусь к этому как просто к культурной особенности. Але такі падыход не замінае мець уласных велікодных традыцыяў. Готовить пасхальные яйца, куличи и их светить. И в течение следующей недели просто ездить друг к другу, бабушки, тети и так далее, и обмениваться этими пасхальными блюдами. У Вялікую суботу вернікі традыцыйна ідуць на ўрачыстыя службы ў царкву, каб памаліцца, асвяціць святочныя стравы ды трапіць на споведь. У Петрапавлаўскай царкве ў цэнтры Менску нешматлюдна. Вернікі прыслухаліся да заклікаў святароў і вырашылі рыхтавацца да свята ў дому. Але некалькі дзясяткаў чалавек прыйшлі, каб асвяціць яйкі ды кулічы. Пасха для меня, конечно, важно, иначе меня бы здесь не было. Я верующий человек настолько, насколько могу. Хотелось бы больше, не получается, пытаюсь. Да, почему не прийти? Я хожу все время в церковь, и ни разу еще у меня никаких не было изменений к худшему. Бог нас защищает. Ты веришь, что ты веришь, любишь, идешь и подтверждаешь все, что говорят, знаете, у каждого свое мнение. Айцец Яўген Грамыка кажа, што, нягледзячы на складаныя умовы, вернікі мусяць годна рыхтавацца да свята, але і не забываць дбаць пра сваё здароўе. Мы людям прапануем по магчымасці, калі чалавек захварэў, ці чалавек сабе не вельмі добра адчувае, ці можа ён баіцца, што можа быць захворванне. Тады, безумоўна, трэба ўстрымацца ад наведвання царквы, дома помаліцца.
Сёлета далучыцца да велікодных службаў можна не толькі ў царкве. Белсад падрыхтаваў адмысловую велікодную праграму ад шэрагу дакументальных і мастацкіх фільмаў да жывога эфіру з набажэнства. У ноч на нядзелю, а палове на першую гадзіну, Белсад распачынае трансляцыю набажэнства з праваслаўнай царквы ў вёсцы Тапілец на Беластотчыне. Ксенія Тарасевіч, Белсад.